Так, усім прывітанне, хлопчыкі, дзяўчынкі. Так, сёння мы працягваем гуляць у Hollow Knight. Зараз зраблю апошнія налады і будзем пачынаць. Так, треба знайти телефон спочатку. Так, згубився телефон у хаті. Так, треба зараз шукати. Ось тут. Так, ну что у вас за пятницы, за концом працоўнага тыдня. Так, а сегодня мы будем працягваць гуляць у Hollow Knight. І таксама я б хацеў распавесці пра тое, што у офлайн рэжыме я перамог двух ворагаў, якія мы на папярэднім стрыме глядзелі. Адзін быў у лакацыі, зараз паглядзім. Так, это каля кургана было так у нас на мапе. А як тут? Забытыя ростані, так, быў адзін, які дараваў нам па выніку узнагароду з дадатковай душой. Такая у нас сасуд маленькі, можна яго пабачыць у левым верхнім закутку, такі маленькі кружочак, і такім чынам будзе надавацца яшчэ больш душы, і яно будзе перастыкаць з маленькага сасуда ў вялікі, і у нас будзе больш душы, каб рабіць стрэлы, таксама захаваць душу і гэтак далей. І быў другі вораг, які, мне здаецца, у горы слёз, так, ён, гэта быў, хто у нас быў? Быў гаспадар душы, мне здаецца, Soul Master. І ён аддаў нам здольнасць на то, каб рабіць, трэба спамятаць, як гэта робіцца. Быў удар уніз, так? А як ты? Ці ты не робіш ужо? Так, была здольнасць, якая нам дазваляла рабіць уніз гэты дэш. Я не разумею, чаму. Зараз гэта не працуе чамусьці. Цікава. Так, а як ти?
Може на Б. Може тому што няма душы, таму гэта ты не можаш гэта зрабіць, калі ў цябе няма запасаў душы. Здаецца, што я запамятаваў. Добра, зараз паглядзім, ці так гэта ці не. Можа на Б. Так, вось на Б і ўніз. Такім чынам у нас будзе здольнасць, якая дазваляе нам прайсці ў крыштальны гэты горад розавых крышталаў, наколькі я памятаю, і такім чынам мы сёння будзем даследаваць новую лакацыю. Я спадзяюся, што будзе цікава, так. І таксама у нас ёсць дадатковы грошы ў 1000 гео, я бы, можа, пайшоў бы, захаваў іх у банку. Гэтае відэо з гэтымі двумя бойкамі я выкладу як відэо на канал, каб можна было паглядзець, пасачыць, но цалкам там ўсё зводзіцца з тым, чтобы выкарыстоўваць даволі неблагі сеттынг. Зараз у мяне нават застаўся з тым, чтобы рабіць пакуты, набываць душу пры атрыманні шкоды, можна было пуляць душой і затрымліваць менш душы такім чынам, і хуткая канцэнтрацыя. Гэта хуткая канцэнтрацыя дазваляла ў двух бойках хутка атрымліваць здароўе, і гэта нават асноўны гэты білд для того, чтобы у нас был час, каб атакаваць і гэта здароўе набываць, так. Ну і такім чынам вось можна зараз прыбраць, мне здаецца, не для бойкі ўжо тое, што нам не патрэбнае тут, і вярнуць, напрыклад, на здабыванне гео, на тое, чтобы можна было браць гео, да, каб яно далетала до нас, і можа было бы взять добра таксама компас. Але ж будзе новая лакацыя без мапы, тады компас пакуль ён нам не патрэбны. Вось, такім чынам мы скончылі папярэдні стрым, і зараз будзем працягваць даследаваць то, што мы можам даследаваць з новай здольнасцю. Надо пра гэта не забывацца, памятаць пра гэта і выкарыстоўваць, дзе гэта патрэбна. Так. Такім чынам. Куды мы зараз ідзем? Зараз мы ідзем у хуткае перамяшчэнне. То ёсць? То ў бок прайсці і ўверх. Добра, і можна нават яшчэ раз па мапе паглядзець, куды ўсё ж такі нам трэба. Танца каралеў, я не памятаю, што там штосьці было, але ж шмат чаго можна было разбіць у горадзе слёз. І, здаецца, зараз мы пойдзем на курган прашчароў, а у забытыя ростані, каб прайсці ў гэты горад крысталаў, што я памятаю, штосьці ж яшчэ былі некалькі месцаў, дзе мы маглі і павінны былі выкарыстоўваць гэтую здольнасць, але я дакладна не памятаю, дзе яшчэ гэта было патрэбна. Мы пачнем тады з той лакацыі, можа быць там, дзе і каменнае свяцілішча, не каменнае свяцілішча, а у зялёны шлях, так, зялёных тропах. Можа быць там таксама. Ну, што яшчэ? Пра што мы яшчэ памяталі? У кавалёў трэба яшчэ знайсці бледную руду, каб можна было яшчэ убачыць, затачыць наш гэты цвік, мне здаецца. І што яшчэ я памятаю, можа быць, у вёскі багамолаў таксама ёсць гэтае месца, дзе патрэбны гэты удар уніз,
і можа быць ён нас прывядзе да таго, куды мы хацелі бы прайсці далей. Но пачнем тады з гэтага нашай крыстальнай лакацыі і будзем крочыць наперад к хуткаму перамяшчэнню. Так што у нас па гуку зараз все добра. Таксама вельмі дапамагло тое, што з бойкамі з босамі гэты удар уніз хуткі, так, гэта мне здаецца, што шмат калі ў Silksong гулялі, то набылі гэты скіл на удар знізу і вельмі шмат можна было дадаць пашкоджанняў, калі мы змагаліся з босамі у папярэдні раз. Так. І зараз куды мы падымаемся і ў правы бок, так? Не. Яшчэ ўлева. У кампус прыбралі, можна было кампус звярнуць, але ж не хапае ячэек пад амулеты. Хацелось бы і гео набываць, і гэтак далей. Ну спачатку мы яшчэ пойдзем у банк, паложым нашы гэтыя ўсе гео, і потым вернемся, так. Так, не хоча мне пушаць. Хоча зараз са мной змахнуцца. Нават у горадзе слёз можна паглядзець, што ў паралаксу бачна лакацыя гэтых нашых грыбоў, грыбныя пусткі, так. Сама гэта цікавая дэталь, якую можна заўважыць у Hollow Knight. Так, а далей нам у правы закуток. Правы закуток можна присесці, сохраніцца, захавацца і куды. І далей мы ідзем у банк, станцыя Каралевы, мне здаецца, там наш банк зараз існуе. І пакладзем тады все, што мы, пакуль нам не трэба гэта з сабой несці, гэта гео. Можна было б яго пакласці, каб яно там захавалася, і калі нам гэта спатрэбіцца, тады забраць яго зноў. Туманная цясніна. Зразумела, так. Аддаць. Так, 1100, і цалкам у нас будзе 1500. Добра, калісьці яно нам спатрэбіцца. Галоўнае, каб не адбылося па сцэнару, што банк быў зачынены, яму не так рухацца, ці ў него там выходны дзень, і ўсё гэта па класікі, так? Так, крочым тады забытыя ростані, там будзе ось
у правым, мне здаецца, боку гэта лакацыя з хуткім перамяшчэннем, можна заўважыць намалявана. Спадзяюся, што там мы ўсё гэта знойдзем. Цікава, ці корніфер будзе там нас чакаць ці не. І для таго, каб атрымаць яшчэ одну ячэйку для амулетаў, трэба яшчэ 7 амулетаў знайсці. А што наконт месца з брамай, мне тоже таксама цікава, што мы можам там паглядзець. І мне здаецца, што не хапае адной часткі маскі, каб атрымаць яшчэ одну ячэйку здароўя, так. Было б вельмі круто, каб яна была. Было б яшчэ прасцей біцца з моцнымі ворагамі. Так, у гэты бок нам не патрэбна, здаецца, адкуль мы прыйшлі. Мы павінны яшчэ ўверх прайсці. Чаму мы тады сюды ішлі? Не разумею. Так. Мы бярэм яшчэ дадатковае гео, атрымліваем, і таксама у нас ёсць стрэл душы. Так, у нас працуе ліхтарык зараз. Ой, калі працуе ліхтарык, то можна паглядзець і нават прайсці. Так. Крышталі, так. Ну, мы патроху прабіраемся тут наперад. Што там унізе? Знойдзем мы тут яшчэ дадатковую маску якую-небудзь. Як з вами тут змагацца? Так, вам можна душой, так? Падбіць, і мы тады будзем крочыць далей наперад. А што-небудзь яшчэ тут? А, вось тут яшчэ ёсць. Ты 50 гео аддаў, і нават пасля адразу атрымаў іх назад, так? Атрымаў іх назад. Чаму тут рабілі гэтую адвесную сценку? Невядома. Невядома, незразумела. Так, а як тут? Крыштальная вяршына, так? І в эту крыстальную вяршыну можна з двух бакоў патрапіць. Я не разумею, чаму там зачынена. А тут мы маглі з ліхтарыкам дапамогу ліхтарыка прост патрапіць, прайсці. Гэта дакладна завод Крышталь, так? Я быў не ўпэўнены, што гэта, але ж на прыві, мне здаецца, будзе вельмі дакладна, што мы знайшлі і як гэта выглядае. Так, пачакайце, трэба яшчэ гук паглядзець, ці не малі дадатковых сурсаў на гук. Мне здаецца, ўсё дакладна працуе добра. Калі штосьці будзеце заўважаць, то пішыце у чат, налажу дадаткова. А мы будзем працягваць. Так, працягваем даследаваць лакацыю. У нас няма мапы. Было б дакладна знайсці корніфера, каб яго спытаць, што да як тут, куды ісці, як усё выглядае. Так, тут бачна, што патрэбна ці двайны, мне здаецца, прыжок, так. Тады ідзем уніз. Ідзем уніз, калі не можам патрапіць уверх. А цябе трэба 4 хіта і толькі ў твар. Так, добра.
тут так само, мне здаецца, можа быць якийсь дадатковы секретик, калі будзе гэтая здольнасць. А што гэта? А, ну гэта тое, што нам далі, да, гэту здольнасць. Разумела, так, а я хацеў распавесці, што в гэта месца можна было зачыніць, запінаваць эту нашу шпуньку. А як мы зашпінкуем, калі у нас няма ні мапы, ні компаса, так, зараз. Так, і трэба памятаць пра гэту нашу новую здольнасць. Так, а што з гэтымі крысталламі можна яшчэ рабіць? Мы можам іх разбіваць. Тут штосьці адбываецца зараз. Так, я разумею, што мы не можам прайсці туды ўніз, так? Це будзе пашкоджанне? Так, пашкоджанне. Разумела, тады... Так, трэба быць асцярожным. Глядзець, куды што рухаецца. Так, а мы такого жучка уже сустракалі, ён казаў нам... А, гэта не вельмі добры жучок, ён яшчэ кідае якісь сякеры. Вот з тым, якім мы гаварылі, ён нічога такога не рабіў дрэннага для нас, але ж тут, здаецца, мы перашкаджаем гэтай працы гэтым шахцёрам, так, о, там ёсць лаўца. Гэта выдатна, гэта выдатна. Гэта супер, так, куды? Ну, тут працавалі ўсе, працавалі. О, там пачынаецца гэты платформер. Непросты, так, дзікі якісьці. Так, куды нам? А, вось тут ёсць лаўца, добра. Можна адпачыць. Так, ты трымаеш крысталы і яшчэ робіш якісь-то кветкі, так, з гэтых крысталаў. Па ім трэба трапляць. Мне здаецца, што гэта так. Так, ну гэта як там моцна б'юць. Здаецца, што не такія простыя яны. Так, крысталікі можна парыраваць так, сваім цвікам. Вітанкі ўсім. Як вашыя справы? Як ваш стрым, як ваши справы, што вы робіце? Мы праходзім далей Hollow Knight, што вы рабілі на стрыме у Ангелі Ральфа. Шчыра кажучы, сёння якийсь дзень сумбурны, таму што і стрым пачаўся даволі позна, і нічога не хацела працаваць. Мы зрабілі налады, нават, мне здаецца, і алёрты таксама зляцелі, таму што я іх не пачуў.
Добра, трэба будзе гэта таксама паглядзець. Хацеў бы напомніць тады, хто прыйшоў, што мы атрымалі здольнасць на ніжні удар. Гэта новая здольнасць для гэтага нашага рыцаря. Вось такім ударам можна больш даследаваць новых лакацый, і такім чынам мы патрапілі у... Я нават пакуль не ведаю, што гэта за лакацыя, таму што няма мапы. На гэты завод крышталёў, дзе працуюць шахцёры, здабываюць крышталі. І мы тады будзем сёння даследаваць новую гэтую лакацыю. Як вам гэты пятнічны дзень? Як ваш настрой? Мне здаецца, яшчэ чуть-чуть і будуць выходныя. Мне здаецца, гэта вельмі файна. Так, трэба не быць асцярожным і трохі сябе аднавіць гэты хелспойнты. І таксама з таго ворага, мне здаецца, з пяшчуна, мы атрымалі дадатковы последні асколачак для сасуду для душы. І зараз у нас есть маленькі такі, калі паглядзець у левы закуток экрана, там есть дадатковы маленькі сасуд, які вельмі дапамагае, каб трымаць больш душы. Вось такія навіны зараз, і наша задача будзе у даследаванні зараз гэтай лакацыі. Так вельмі тут не добрасуседскія адносіны паміж намі і гэтымі шахторамі, так? Я б сказаў, не вельмі простыя ворагі зараз. Будем шукаць корніфера, каб аддаў нам мапу, і каб мы разумелі, куды нам трэба прайсці, паглядзець, што яшчэ, дзе мы што не бачылі. Так, гэтую лаўку я помню, і такім чынам мы зрабілі якісьці вялікі крюк. Так, поднимаемся вверх. Так, тут мы былі, тут трэба як-то адчыніць гэтыя брамы, десь яшчэ ўверх можна прайсці. Таксама было бы добра не згубіць здароўе і не памерці зараз, таму што мы трымаем дадатковы амулет з тым, чтобы атрымліваць больш гео. Так, надчаплены на нас. І нема компасу. Так, а тут у нас штосьці схавала. О! Так, зразумела, што тут ёсць складанае месца. Тут нават два гэтых, так, чэліка, якіх можна выратаваць. А можна пайсці на лаўцу, каб гэты прыбраць пакуль артефакт з гео, каб он не разламаўся, каб не прыйшлося ісці і рабіць яго зноў. Зараз хуценька туды спусцімся.
Бо я на 100% упевнений, що там може і навіть не атрымаецца з першага разу гэты платформер здзейсніць. Так, дазваляе стаяць на месцы, это зразумела. Тады пакуль компас нацепім, каб паглядзець. А ёсць мапа. Ну, далёка мы уже зашлі. Вы уже все обновились тут. Может тут есть якийсь закуток, секретик таямнічий, там нічого нема. Шкода, так. А сюди ми не заберемся. Так, это молодой человек, и он бьется только из твару, а вас тут шмат. Тут так само. Шмат души, можна використовувати стрели. Так, і тут зараз почнеться трохи усяка незрозуміла хрень. Як тут з гэтымі ўсімі механікамі можна прабегчы. Так, і, здаецца, можа быць, можна ворагаў трохі нафарміць, каб не бегчы ў самы пачатак. А, то вы... Там ворагі, якіх нельга забить, так? Вось тут гэты. А ближе кто-нибудь есть? Как путинка душу отрымать? А, ну коли пройти, тады без этого, без адпачынку на лаўцы респаўнуцца гэтыя вялікія, гэта нам падабаецца, але ж калі ты тут падаеш, то трэба будзе прайсці зноў. Добра. Добрае месца, каб яшчэ для дадатковых спроб мы маглі атрымліваць душы. Так, амаль зразумела. Ну, толькі амаль. Так, добра. Пойду яшчэ раз нафармлю і вярнуся. Так, берем себе на спробы. Так само атрымліваем гео. Так, не спяшаемся, все добрае. Трэба толькі націскаць, сказаў я, і я нават не ведаю. А ці можаш ты рабіць дэш? А, ты можаш, так, добра. Можа, не патрэбна было прыгаць тады, не? Можа быць. Будем ведаць. Так, гэта ўсё было для, каб вызваліць гэтага нашага сябра зелёнага. Нашу гэту істоту, так. А куды далей? Так, тут якийсь-то трындзец адбываецца, так. А не, все добре.
Не трэба было рабіць рэакшн на гэта. Так, тут ёсць схаваная дверца. Мне здаецца, што за дашам мы не зможам туды далей прайсці, а ўверх таксама патрэбна яшчэ таксама вялікі прыжок, так? Але вельмі хочацца і колецца. А не. Мне здаецца, што мы можам туды патрапіць нават. Пачакайце. А можа і можа. А, так, ёсць у нас корніфер. Бачыў яго лісты дзесьці непадалёку бадзяецца. Но не ў гэтым боку. Так, нам прапаноўваюць прайсці праз гэтыя незразумелыя месца. Так, трэба, мне здаецца, уніз ісці, а не ў той бок. Так, а мы што тут? А, ну мы на лаўцы, добра. Ну, такая прывабна прыгожая лакацыя, не было ўсё ў сонгу лакацыі з розавым, мне здаецца, такім адценнем. А ў левым боку мы прыгалі ці не? Не прыгалі. Тут што? Тут яйцо, так? Пратухлае яйцо. У нас уже такіх 3. Што нам гэта дае, мы пакуль не ведаем. Так, будем крочить. Так, нават нельга трапляць на тое, што прылятае да нас. Чутно, што яшчэ хто-то б'е дзесьці, но я не ўпэўнены, што нам... А, ну гэта вось гэтыя хлопцы. Вось гэтыя хлапчукі. Там таксама нават здаецца, што можа быць патрэбен другі прыжок, і там можа быць такі схаваная таямнічая пустота, так. А можа туды добавлю шпуньку, каб не забыцца пра гэтае месца. Праз час, калі ўжо больш яна будзе нам адчыняцца, ты заўсёды забудзеш, дзе што ты бачыў. І трэба заўсёды застаўляць дадатковыя нашы гэтыя ўсе піны. Так, вернули сабе нашу душу зараз. І зараз трэба ісці ўніз. А потым куды? Так, не складана. Корніфер. Там якийсь-то город, так, не? А ось і корніфер. Збіраешся на гару, я чуў розныя байкі пра яе вяршыню, але для мяне завысока ўсё-такі, да я не люблю вышыню.
Я так само і не люблю вышыню, так, але ж ты кажаш, што ў гэтай лакацыі ёсць вышыня, яка фей у... Ой, блин, уже так шмат ты ад мяне. Так, я уклаўся аб адзін з крышталаў тут. Я укололся об один из кришталов. Тут такие вострые, что жах, яны яшчэ і паўсюль. Калі ідзеш наверх, глядзі, куды ступаеш. Так, вядома. У нас ужо гэтыя крысталы таксама пакалолі. І тут вось таксама тебе даюць другі прыжок, і там штосьці ты можаш таксама амулет якісьці узяць. Трэба пра гэта так ты мне аддаў, так, ты мне даў гэтую мапу. Ну, так само тут чырвоны зробім на мапе і куды далей. Мы можам прайсці ў правы бок. Там яшчэ ўверх мы не былі. Ну там таксама брама. Там браму мы зможам прайсці вось у правы бок і ўверх. Уверх мы можем пройти зараз, но можа... тут все равно гэты выпрабаванні з лазерами, потому можа пакуль тады уверх будзе больш добрым рашэннем зараз. Так, а ты б'ешься. Так, ты б'ешься. Куды? З гэтага боку я не злезу. Так, тут таксама ёсць лаўца, можна да яе дайсці. Але мне здаецца, што гэта пастка. Там тут і сидіць. Ну так. Криштальный шторож. Так, а ты сверху не бьешься, так? Или тебе можно перепрыгнуть? Что на конт того копья? На лавку можно сесть и зараз ці ні? Нема хуткага крыстала, тут было бы вельмі зручна, каб аднавіць по таймингу. Будем ведаць, што тут трэба крыстал, і нават можна зараз его зачепіць, потому что ўсё роўна трэба вярнуць нашу гэтую душу. Такім чынам мы скінем гэты збор душы, можна скінуць компас і ўзяць вось гэтую здольнасць нашу. Здольнасць не хутка, а хутчэй аднаўляць здароўе, хелспойнты. Не выглядае той страж вельмі складаным, здаецца, ён проста захоўвае лаўцу, каб доўга не ісці ўверх. Ну, тады будем хутенько вяртацца. Так, там зачынена. Зноў вы. Я вас ведаю. Далей. Компас мы скинули. Так, короче, тут у нас выпрабаванне з лазерами. Не складана.
Але ж трэба паспяшацца. Так, зараз чакаем і не трэба было свальвацца. Так, сюды у гэты бок і вось мы ўжо бліжэй да таго месца. Так, а там Корніфер, так. Сядзеў. Глядзеў, так. До нас его не долетает. Так, и вот то место, так? Ну что, давай смахнемся. Так, далее забрать эти. А, так ты стоишь. А як ну, тут может ближе до... Так, не розумію. А, ну хопіць Даша в паветры, тады можна і заставацца бліжэй. Так, ну гэта было не надто. Не поспел. Десь он хутчэй рухаецца. Пачаў. Зажал меня у закутку. Так, а куды ты полетел? Мы тебе яшчэ побачим. Так, и вось мы лавку нашу адвоевали тут, перемогли, и можно уже прибрать тогда гэты крыстал, пакуль нам не потребен. Вернуть компас, вернуть вось гэты и вернуть не, а что тады? А чым я тады? А, компасом, так? А, гэта не той. Вось. Так, вось наш білд тады. Ну, вось таким чынам далей паглядзім, што у нас у правым закутку. Так, мы тут адчынілі хуткі проход для чаго? Што ўнізе? Так, месца з гэтымі лятучымі крысталапрыёмнікамі. Крысталазачэпнікамі. Так, а як гэты вораг можна так паглядзець? Хто гэта? Крыштальны паляўнічы. Страляе па чугы асколкамі крышталя, што ж хутка адрастае. Адрастаем, так. Так, а што у нас тут зачынена?
толькі каб таго, щоб атрымаць дадатковую душу, так? Тут зрабілі. Зразумела. Не падыходзь. Так, тут выпрабаванне, чтобы яшчэ аднаго наша зялёнага сябра выратаваць. Ужо гэта будзе трэці, мне здаецца, у гэтай лакацыі. А як тут? Па нізе і па версе можна прайсці. А па нізе там мы выйдзем з якога боку? А, зразумела. Тады нам трэба у верхні. Але ж там вельмі хутка б'юць гэтыя малаточкі. Для мяне складана. А як тут? Нема гэтага пачуцця рытму. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, раз. Так, не зрозуміло. Що я зараз не бачу. Не хутка рухається. А, ну ось. Добре, що гэта на один раз робили. Все. Ой, ну от прибрали цалком. Великий дякую. Так, таким чином можна вернуться на ту лавку, откуда ми прийшли, тоді домалюється мапа, що тут навіть і можна і тим шляхом дойти, і тим. А, туди ще вниз можна пройти. Це не то место, где яшчэ не зеленый наш сябра. Сядзіць. Так, тут штосьці зачынена. Так, тут не зразумела, тут зараз будзе балюча. Так, о, вас тут шмат. Ой, амаль што. Так, я ведаю, што атрымаў бы пашкоджанне на апошнім адзінкі здароўя, таму трэба было трохі падлікавацца. Так, а там яшчэ быў таксама наеў каменчык. Тут нават не каменчык, а крысталы гэтыя, да, крышталь. Завод крышталь. Дзе наш завод крышталь? Я веду, што у Гомелі ёсць. Вырабляе розныя рэчы. Так, а куды? Так, зноў так. Это складанне за любого ворога, так.
Ну тут нават як-то. Так, а можна я сяду на лаўцу і закіну гэты збіратель гео хутенька? Бо трохи прижала мяне, притиснула. Трохи меня притиснула. А что тут? А, вот тут у нас. Ну тогда крочим сюда, садимся. Куды, что мы будем яшчэ дадаткова взять можно, пакуль можно взять вось гэты здольнасць, каб не рухацца, калі мы б'ем. Мы мапу намалявалі і куды? Мы можем уніз прайсці, а там нават, не, может быть той бок, который управа, нам показывает, что мы не доследовали. Так, летим, тут зачинено. Нам треба було компас брати. Мне просто здається, як-то незвичайно не рухаються, як-то. А як тут? Ти що, підпригнути треба? Вы мне пропонуєте пройти влево, чи що? Чи я не розумію? Чи вниз? Ай. Ай. О. Да, так. Это пошел гэты ЧПД, мне здаецца. Калі хто гуляў, то ты ведаеш, що там так само было. Ну докладно, так. Ой, гэта ж сімуатошки трэба гэтыя праходзіць. Ну, будем пакутаваць зараз. А что там? Это весь шлях для того, как мы отчинили гэтый трэш. Гэты сундучок. Ну, цікаво, что... так мы ще таким чином не гео можем стратить зараз, добре. Прям дышу в эту стену. Ну, вот это не допомогло. Так. Там есть сейф-зона, вот.
Ось тут. Ну что? Так, а что в унизе? Может там есть... здесь заховать... А, ну тут... Может, лаўца ўнізе было более прышпільна, такім чынам мы можем не праходзіць яшчэ раз вось той участак, так? Будем ведаць. Так, не хотел я ехать. Так само не хотел ехать, или пришлось? И зараз не хотел ехать. Так, ну амаль. Можно было, может с этими молоточками было просто. Да их. А, ты меня бьешь еще. Ну что так. А что тут? Ой, и ради этого треба было так покутывать. Не ломается, добро. Таким чынам мы там, здаецца, все поглядели. Галоўнае гэта далезці да лаўцы зараз і працягнуць свой шлях уверх. Шлях до горы. Так, тут мы были. Нам... Ну, гэта закуток. Поглядим на нашей мапе, что там. Ці нічога мы не пропустили. Так, у правом боку пройшли гэтые выпрабаванні. Там еще есть додатковое место пройти у правый бок. Цікаво. Можно было поглядеть, что там есть. Путенька. Это вниз, это там, где пройсці ў левый бок. Я ось про гэты шлях кажу. Ты скончыць зараз ось гэтую частку. Ну, можно, наверное, зараз скончыць верхнюю частку, каб уже не спускаться туды ўниз. Калі нам, конечно, дадуць пройсці. А, ну я такие... Были у меня такие подозры. Были такие думки, что нам заблокуют. Кажут, идите простые места, какие не вельми простые, так? Или зусім непростые. Так, болеть. А мы не сбираем его. Так, они так мне дают. Это ок. Ну тут ключ крамника. А куды гэты ключ крамника нам патрэбна уставить? Я памятаю, что у городе слёз есть место, куды может быть гэты ключ подойдзе. Так, будем ведать, что у нас там есть вариант пройти у другое место. А тут нема ничего цікавого. Здається, что не. Так, тут занадто тихо чомусь, тому що тут наш сябр стоїть. Але і краєвид, правда?
Я не здзіўлены, што пераход праз гэтыя блішчастыя пячоры табе удаўся, так? Выглядаеш як асілак. Было б зусім страшна, каб немалы рост. Цябе засмуцілі тыя шахцёры ўнізе, адным швом працуюць, не разгібаючы спін для бясконцай задачы. Нават адоленыя хваробы, бо на іхніх абалонках моцнае прызначэнне выціснута, так? Кажуць, у крыштальнай руде ёсць якаясьці энергія, не такая магутная, як душа, которую скаралі гараджане, але не такая смертоносная. Дзіўна, што я ведаю такія даўнія факты, і адкуль гэтыя веды узяліся, пытаецца ён. Добра. Мы не ведаем, ты паляўнічы, ты ўжо шмат дзе быў, і заўсёды мы цябе бачым наперадзе нашага падарожжа, наших прыгод. Так, што ў нас? Мы не зможам залезці тут. А праз NPC таксама нельга залезці, цікава. Ці аднаўляецца ён ці не? Толькі праз лаўку, здаецца. Так, там штосьці блішчыць. Як та стая сарока, якой ўсё цікава, так. Так, рухаемся хутчэй. Не затрымліваемся. Так, што тут у нас? Дзённік ваўдруўнік. А хто гэта забірае гэтыя дрэвнасці? Я так не зразумеў. Такі шмат, і ці ніхто, можа, не збірае. Што робіце? Усё тое ж так, бачу, што тут павінна выкарыстоўваць удар уніз. Што, тут я памру, так? Вядома. А где гэта месца, куды дзе я? А я тут? Да? Не? Верните мне мой компас. Так, гэта дзесьці недалёка. Чаму ўніз? Это ж не ўнізе было. А, мы прыйшлі ўверх і там спусціліся. Зразумеў, цікава. Пікаю, не чапайце мяне, калі... А, тут зачынена, все зразумела. Тут нам трэба было яшчэ адчыніць, каб гэтага круката не рабіць. Ну, хто ж ведаў. Пачнем. Ногі ў рукі ўгору. Так. Потімка у гэты бок сюды прайсці. Адчыняйце, ніхто не адчыняе. Ці можа тут таксама ёсць месца, дзе трэба выкарыстоўваць. А, ну вось мы зараз спрабуем, ці мы можам сюда. А праз твой малаточак. Можам гэта зрабіць.
Эх, амаль что. Можешь какой-то бок пройти? И чапился. Треба еще дальше робить. Ну, зараз помру. Да. Добро. Так, цікаве место. Але не ведаю, стоит ли оно гэтага ці не. Ой. Так ты меня забьешь зараз. Я тебя забью. Я тады шпуньку покладу, что может быть туды можно яшчэ залезці. На вопрос праз NPC. Калі шмат чаго можно будет даследовать. Так, вось это место можно хутка было прыпыніць. А тут яшчэ гэтыя. А ты что там гутарыш шахтёрами, як яны працуюць, што робяць? Так, не забывайте. Не забивайте, коли ласка. Коли ласка, не забывайте, не забивайте. Так. Мне с теми полемничными кристаллами будет тяжко. Так, не потрапил. Эта пляцовка мне всю малину сбила. Хотел подпрыгнуть, але ж яна опынулась на моем шляху. Таким чином мы там отчинили. Хоп, хей. Если ты моцно так бьешь, что трясется на вот монитор. Хлопчуки, як тут з вами тут поборотися так? Ой, а ми щось тут може не треба було гэта было разбивать? Хто ведає? Добре, зараз можна ще раз поспробувати залізти. Ой. Так, ну я залез. Таким, мне здаецца, што гэта хуткае перамяшчэнне ўніз, і праз вось бок унізе можна было лёгка гэта зрабіць, прайсці. Мне чамусьці цікава, чаму я сюды прыйшоў. Ого. Так, тут какие-то хлопцы з гэтымі спіламі. Не працую, на крыстал не трэба залезці, так? А тут? А вот сюда я змог это зрабіць. Так, а что ты бяжиш до мяне? Не бяжы. На валявых.
Так, дайте что-нибудь смачное тут. Ці змагу я знайсці ці не? Ой, гэта я не люблю гэтых мушак. Ты уже на мяне цэлішся, ты шо? Що там унізе цікава? Ты толькі хацеў адпачыць. Прыйшлося дзейнічаць хутка. Так, а куды далей? Спадзяюся, што геймдизайн не дазваляе сюды прыйсці з маімі ўсімі здольнасцямі, што ў мяне ёсць. Можа і лаўку мне дадуць. Хто хутчэй стрэліць, ці я, ці ён? Мне здаецца, што ён. Тут трэба глядзець уважліва на пустоты. Нет тут пустот ніякіх. Так, а мапу мне не намалявалі пакуль. А, ну вось, мой прыдзел, так? Чым прыдзел можна было бы таксама на NPC сюды залезці. Тут же NPC якія лётае. Шкада. Шкада, што прыйдзецца спусціцца. Можа тут яшчэ ёсць кудысьці ўправа ці ўлева прыйсці. Не. А калі я яшчэ раз сюды вярнуся, то будзе ли гэта зразумела, а наконт той, якая летае. Не. Чорт. А як тады? Можа, ўсё ж такі... Не. Ну, даецца чакаць другога прыжка, можа, ці яшчэ раз правесці гэты трюк з лаўкай, якая аднавіць усіх ворагаў. Так, а тут нават нельга бегчы, так. Па сцяне. Тут же робіцца даш. Это не як у Сілсонгу. Можна я пройду, ці... А, по тебе мы павінны трапляць толькі так, і нават праз гэтыя бесконцы удары ты не будзеш пашкоджаны. Окей. А лапки тут нема. Нездалёк. Так, а ўнізе што там ёсць? Там хтосьці лётае. Можа, ўнізе штосьці ёсць цікавае? Ну так. Ну так. Ну что, мы тут загинем? Не хотелось бы.
Не хацелось бы шмат чаго. Ты што намаляваў там? Окей. А як? Толькі адзін шлях туды вядзе да гэтага, так, праз NPC. Здаецца, што з другім гэтым прыжком толькі гэта робіцца. Я не бачу, што там яшчэ ёсць якісь дадатковае месца. Так, ну тады ідзем забіраць нашу чорную душу. Опана, опана, окей. Мне цікаво, трымаецца ли мне з другой спробы яшчэ раз туды патрапіць. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а ты б'еш нават. Ты не бей, ты кидай секиру. Далеко кидаю. Так, спрацавала, і тут таксама спрацуе. Ох, гэты рюкзак. Чаму тут пабегчы? Незразумела, але ж зразумела. Так, дзе ты там? Не паміраем, яшчэ рана гэта рабіць. Ты ко мне будзеш ляцець ці не? Ці ты чакаеш? А, ну все, ты прыйшоў. Прыйшоў да мяне, а вы ідзеце таксама да мяне. Можа, не трэба. Што вы паднімаецесь там высока? Упс. Так. Ці лазер, ці крыстал. Так, що у вас так шмат тут? Так, сховаліся. Было бы добра да яго стрэліць. Але у мяне няма душы. Дастаткова. Яшчэ я зваліўся. Гэтага не хопіць. Трэба набываць тады, прайсці можа ў левы бок. Вось гэтым змагацца і, можа быць, не змагацца было дрэннай ідеяй. Дрэнная ідэя прыходзіць да мяне. Як было 3, так і засталося. Да хопіць, да иди сюда. Да не надо, ну что ты. Так, куды? Что мы можем зрабіць яшчэ? О, там есть дрэўцы, надо гэта пазначыць.
Який незручний даш. Є ще вороги якісь нам можуть допомогти. Ну, тільки такі, я зрозумів. Приходь. Приходь, там нема місця. Угу. Так, обошли. Хтось застався тут ще. Ти летиш? Не попал. Попал. Так, есть один стрел. Но этого недостатково. Есть еще стрел. Может будет 2. Так, великая стратегия. Так, там-то можно с дэшем-то долезть, о. Як тут? Уже бежать треба? Ну и там вообще срака. Там срака. Ой. Я не ведаю, як гэта адбылося тут. Што я гэту сраку змог зайсці. А як у адваротны бок? Самае складанае гэта з гэтай сракі вылезці потым, так. Я спадзяюся, што калі я памру, мне дадуць чекпоінт з другога боку. А ну. Так, ну мы выратавалі свайго сябра, добра. Не ведаю, ці стоіла гэта таго ці не. Ці каштавала. Каштавалі гэтыя пакуты. Ну і можна яшчэ праверыць тэорыю, раз мы тут, з тым, што можна залезці з дапамогай лятучага таго галандца. Я, конечно, не упэўнены. Ой, а ты што тут робіш? Мне здавалося, што я ўсіх забіў. Ты сапсуеш мне ўсё тут. Так, ну трэба зараз уважліва з гэтай последняй апошняй адзінкай. Оп. Ой-ой-ой. Так незручна. Так, я гэта адчуў дакладна, што гэта было незручна. Вяртаемся зноў. Так, штосьці там ёсць яшчэ? Не, нема. Так, шел уверх. Так, мы тут уже были. Где ты с кирочкой тут стоишь? Ты коли бьешь, там бьешь тут. Так, ну мы хутенько залезли там и зараз поглядим, что у нас
тут адбываецца, так. Значит, ты адыходзіш, так? По вертыкалі, добра. Добра. Я перамог першага босса, так? Круто. А у якой гульні? У Hollow Knight ці у Silksong? У гэтай, так? У гэтай, так? Ну, цікава. Тут зараз гэты паралельнае праходжанне. А у нас першы босс быў хто? А, быў такі вялікі жучок, мне здаецца, у яком былі такія гэтыя захрасты. Так. Зараз можна хуценька паглядзець па дзённіку. Даецца вось. Не, тут далей. Амнімзекун. Вось. Фальшивы рыцар, так? Фальшивы рыцар, мне здаецца, быў першым боссом. А, і нават не. Не позначает, что это босс, но мне здаецца, что ён. А, Бзыкун. Бзыкун, першы босс. Такой же маленький такі, не? Може і ён. Уже не памятаю, Бзыкун там вялікі і маленькі. А, маці. А, маці, так, памятаю, так. Она такая великая. Разумела. Ну, цікаво, цікаво. Так тебе, може, не мае сэнс глядзець, каб, можа, гэта не спалярыць, каб ты то так само насалоджваўся гульнёй і пакутамі. І ты так у паўвока будеш глядзець. Это, мабыць, я, можа, сваімі гэтымі праходжаннямі прымусіў цябе паглядзець. А гэта твоя першая будзе Hollow Knight гульня? Можа, ты раней гуляў, такі пасмакаваць яшчэ раз. Калі б я не глядзеў, я б, напэўна, не пайшоў бы спрабаваць яшчэ раз. А, разумею. Так, мне тут даюць люлей. Я нават не ведаю, што тут. Як тут схавацца? У першы раз у меня адразу не атрымалася. Ну нічога. Цярпенне і труд, набываецца скіл. Таксама трэба глядзець, што можна выкарыстоўваць, куды можна пайсці. Гэта спрашчае. І прылады можна выкарыстоўваць у гэты момант у гульні. Такім чынам спрашчае гэты досвед і праходжанне. Так, а што ты ўсё ж на мяне тут б'еш сваім лазерам, так? Главное зараз не забіць нашу гэтую маленькую мушку, якая лётаюць, і самім не памерці. Каб тэорыю-то праверыць, навошта мы сюды нават забіраліся. Так, ты ляціш там, так? А, ну вось ты тут мяне зараз, если я хутенька не пройду, заб'еш. Так, ляці. Так, не атрымалася, не атрымалася. З першай спробы я нават не ўпэўнены, што я нават падлятаю з удару па яе. З малаточка-то атрымлівалася праходить, а так зараз не моцна. А для того, каб пры скоку на ворагаў шкоду наносіць, трэба нейкая рэч. Не, мне здаецца, што наўпрост ты б'еш, і такім чынам, калі у них няма панцыраў ці шлёмаў, тады гэта атрымліваецца пашкода, і нават ёсць невялічкі гэты джамп.
Ну харе уже мне. Ну я не ведаю тут. На меня заб'е. Так ладно. Каці вниз. А, ну ты сама забілася праз мае гэтыя рэчы. Добра. Не упэўнены, што так было задумана распрацоўшчыкамі. Там можна гэта зрабіць, здаецца, но калі ўжо будзе немаль чаго даследаваць у гэтай лакацыі, толькі тады можна тады ісці і гэты фінт, мне здаецца, рабіць. Можа, калі дадуць другі прыжок, тады сюды мае сэнс ісці. Ну, але калі ўсё ж астатняе будзе адчынена. Калі ты зверху на іх скочыш, трэба адначасова удар націскаць, каб шкоду нанесці. Так, ну вось калі ты нажимаеш прыжок, ты потым нажимаеш вниз і удар цвікам вниз, так, і такім чынам ты можаш патрапіць па іх. Ну і так здароўе яно знікае, так. А дзе яго ўзяць? А у цябе няма зараз? Мне здаецца, што павінен быць адразу. Калі быў Сілсонг, калі Сілсонг там прыходзіў, тады на ютубе казалі, што там же быў сюда дыяганальны гэты, так, здольнасць біць. І там казалі, што трэба крэст знайсці, каб себе спрасціць жыццё, каб было вось гэта здольнасць уніз біць у самым пачатку Hollow Knight. А мне здаецца, што гэта у самым пачатку тебе даюць гэтую спробу. Ну, яно працуе, але я магу памыляцца. Тому што, можа быць, хтосьці таксама гуляў, можа удакладніць і пацвердзіць, што гэта здаецца у пачатку гульні. Подпрыгиваешь и жмешь вниз и удар. Пакуль, ну, амаль я так памятаю зараз, но але я могу памыляцца, потому что мне зараз два гэтых сусвета сустрэліся. И Silksong, и Hollow Knight першы. Так, не забивайте меня, у меня там шмат гео, мне трэба дайсці. І потым я больш сюды не вярнуся хуткім часам. Ну вось паспрабуй. Мне здаецца, што павінна атрымацца. І што, ты нават сюды ў закуток б'еш? Не бей. Душа моя, верніся, я ўсё тебе прабачу, так. І мяне не забівай. Так, ну мы тады вырашылі гэта пакуль пакласці там. І у нас ёсць тады праход куды? Унізе там ёсць. Мы не дайшлі. Улева там зачынена, можа там ключ патрэбны. Можа зразу там зараз пойдзем паглядзім. І такім чынам працягнем наша гэта падарожжа. Ну, мы... Можа, нават і сюды нам не трэба было скокаць. Ну, ты мне так моцна сякеры сваёй шмаляеш, аж у ушах звініць. Так, тут мы не падымемся. Вось тут што у нас? Ты просто позначаешь, что там есть такі закуток, и мне здавалося, там есть диверсія, може тут. Ну, зразумела, тады зразумела. Таксама трэба памятаць, што калі будзе двойны прыжок, тады... Ну, будзе двойны прыжок, дакладна, потому што так распрацаваны лакацыі. Месца, дзе можна яшчэ залезці, таму не хвалюемся, яшчэ там будзем. Униз можно пройти праз гэтыя крысталікі. Тут якийсь жах адбыўся.
галоўнае ведаць, калі лікавацца, а тады будзе ўсё добра. Тады ідзем, тады ось туды ў правы закуток, правы бок, можна прысесці. Здаецца, там уніз мы ж адчынялі. Да, адчынялі, хацеў я прайсці хутка. Прыйдзецца зноў абыходзіць. А чаму тут таксама? Так заўсёды і было. Добра. Тады карабкаемся. Вось тут у нас ёсць месца. Здаецца нават, што ў Сілксонгу такія самыя былі чувакі у механічнай гэтай лакацыі, дзе там шмат, дзе недавно Міхась пакутаваў, і нават, мне здаецца, проста не перарысавалі гэтай анімацыі, нават такія ж, але ж тут крысталы, так? А там пікі. І вось мы тут, і вось мы тут. Тут какой-то бяльздарны жук вісіць. Так выглядае як арэна. Не надта хацелася бы туды. Ну вось тут будзе двойны гэты прыжок, можна будзе зрабіць даш, потом прыгнуць, потом вызваліць таго зелёнага нашага сябра. Тут што, трэба было ўніз паглядзець? Ці там бездна? Не глядзіш? Тут можна паглядзець? Ну, ради наукі, тады ради наукі. Нема. А тут того таксама тут. Ага, вось. Не паглядзеў уніз. А што гэта там? Ну, гэты платформер, так? Пляцоўкін. Месье Пляцоўкін, так, куды? Мне просто было жахліва за то, што можа быць гэта таксама пікі. Так, тут што? Чаму мне даюць душу? Не зразумела чаму. Хаціце, чтобы я што зрабіў? Ну, просто не трапляў пад лазеры, так? Гэта складана зрабіць. Окей. Я не хацеў гэтага рабіць, а вы мяне прымусілі, так? Во, нічога сабе тут так далёка ісці. Чым мне падабаецца Сілксонг і Hollow Knight, гэта тым, што тут распрацаваны чекпоінты. Добра, калі б гэта было вельмі там марудна, тады быў бы жорсткі мат, мне здаецца. Но тут гэта разрабілі добра, таму ты як бы з распрацоўшчыкамі на адной хвалі і як бы вы рука об руцу ідзеце. Так, штосьці там б'ецца. Мы хацім гэта адчыніць ці не? Ой-ой-ой. Крыштальнае сэрца, што? Пакуль на зямлі або чапляць за сцяну, каб знайсці сілу, адпусціць клавішу, каб прынуцца наперад і ў палёт праз паветра.
Так, а что это такое? У меня есть уже даш, не? ЛТ звыш рывок. Что? А. Ого. Это як Харнет мае здольнасць была гарпун уверх пуляць, так тут таксама. Гэта моцна, но гэта не тое, што я думаў, што гэта будзе. Я думаў, што мне дадуць уверх, а как я гэтым карыстацца, навошта мне ў левы бок? А, таму што былі шмат лакацый, якія з шыпамі, так? Ну, зразумела. А чаму там коротко ты ляціш, а тут доўга ты ляціш? А, ну гэта вельмі файная здольнасць. Тады такім чынам, што тады мы можам прайсці ўніз, калі там, а мне здаецца, там зачынена. А, ну можна яшчэ прайсці там, ось дзе чырвоная пімка стаіць левая. А ляціш да бліжэйшай перашкоды, ну гэта моцна. Гэта моцна. Гэта нам таксама шмат чаго нагадвае ў тых лакацыях, дзе мы ўжо былі, там таксама былі месцы, дзе гэтая здольнасць патрэбная. Таму мы туды будзем вяртацца і гэта выкарыстоўваць. А на вас гэта працуе? Цікава. Працуе. Так все, мы прайшлі гульню. С этой здольнасцю, мне здаецца, ўжо няма нічога складанага. Так, можна было там прайсці да лаўцы. А можа тогда таксама... Не, это з зямлі толькі робіць, так? Хитрый жук. Хитрый жук, подумаў я пра сябе, калі падумаў, што можна зачапіцца і яшчэ гэта зрабіць у паветры. Мелкі вораг не перашкода, а от з гэтым. Ты можа две адзінкі робіць, так? 1, 2, не, толькі 1, нават 1. Малавата будзе, малавата. Так, і зноў гэта мои улюбленыя крышталікі. Так, толькі каб намаляваць мне мапу, паказалі, што я нічога не забыўся там зрабіць. Так, ну вось мы пролетели, прайшлі, вярнуліся у адваротны бок. Ну, добра. Добра, файна. Ідзем тады ўлева. Лево униз. Униз. Вось, тут дзе корніфер быў. Но так, все ж туда наверх я не забяруся. Як торпеда-то? А куды ты яшчэ? Ты нават праз две локацыі ляціш, щоб я 2 раза не націскаў? Это вы так норм придумали, так? Каб я 2 разы не націскаў. Добра. Ты що, тормозить треба? Так, ну ми докладно торпеда, так. Сховали штось тут, не? Не ховайте. А чому? Знову. Ну, это не так легко.
дають полетать, дають полетать. Хорошо, что не спочатку. Сюди. А тут що? Да, можна ще і так робити. Ну, не так, конечно. Ну, зрозумели. Там еще со стены можно... это место зрозумело, а ось тут мне не зрозумело. Можно со стены еще это робить? Так, глядите, что. Все ж таки можно это робить. Там надо было написано. І навошта? Тут хутке переміщення до той локації, так? А чому так... Зрозуміло. Зрозуміло, що не масочка, не амулетик. А Могильов лифт маш, так? І танки. Так, у меня еще шкодования в гэтых нема. Тады... Так, я не хотел, пробачьте. Трэба сесть, поглядеть. Ці будем мы вертаться ці не. А где мы можем сесть? Ось тут можем сесть. Мапа обновлена. Пролетели, пропердели перший поверх. Надо было еще другий поверх сейчас зараз поглядеть. Так что мне в обратный бок зараз. Ой, так не... Нема такого ожидания великого туди, ну що поделать, здається, прийдеться зараз йти в отворотний бок, тому що праз нижню локацію, а може праз нижню буде лепей. Ну давайте, може, праз нижню зробимо. Не, праз верхню, надається, худше буде. Добре. Будем вертаться, каб да ўсё ж таки даследовать, каб не было гэтых дырок. У тебя что-нибудь есть? Тебе ничего не з'явилось, так? З'явилось? О, ты такий. О, тут есть маска додатковая, так? А чому у меня гео не шмат? Я помер тогда, я не зауважив. Шмат було. Бачили, не? Я десь помер, і ти не зауважив, так? І не набрав гео. Блин. Ну, такое здарається. Но я видел, что в банке у меня 1500. Тебе там замагались, 316, так мало. Добре, а що ти гандлюєш чим? Обломок сосуда, зрозуміло. Елегантний ключ, так само зрозуміло, гэта, наверное, город слёз. У нас там яшчэ есть ключ, куди гэта можа прыйсці. Цяжкі удар. Це на ячейкі тобі більш падабаецца лупцаваць ворагаў цвіком сваім. Так, калі надзееш гэты амулет, можаш кожным ударам адпраўляць іх у палёт. Незразумела, но цікава. Це на ячейкі падабаецца, што на моей калекцыі прыгожая штучка, правда, калі насіць на сябе, бегаеш хутчэй і не стамней. Это про хуткасць, добра. Ну, шмат чаго можна купіць, колькі трэба. Трэба 1500, 1700, 3200, здаецца, амаль што. Так, а у мадам есть что-нибудь? И танки? Папа надо. Не? Ну, нічого нема, зрозуміло. Ой, верніся. Таким чином ми що робимо? Ми йдемо
Не можу штосьці купіць на гэты 300, чтобы яны таксама, калі я згублюся. Ёсць там што-небудзь невялікае? 350 трэба, ну... Зрабіў бы мне яшчэ скідос, тады не робіш. А той стары шумны ліфт, ён куды ідзе? Можа ўверх, на старыя шахты, якія ўсяклі іх вяршыны? Ты быў там? Я правда, што крышталі растуць усюль, дзе толькі ступіць можна. Адзін вясковец раз прынёс некалькі тых крышталёў сюды і сам надта разумеў прывабы. Іх не з'есці, ні пад галаву падкласці, па мне дык яны зусім не вартыя клопату. Маеш рацыю. Крышталі гэта толькі на будаўніцтва лікёраводачнага ці какой-нибудь посуд красивый, прыгожы рабіць, прывабны. Так, а там я не ведаю нічого, чаму яны працуюць і як яны яго выкарыстоўваюць. ЛТ. ЛТ. А ці трэба націскаць? Летим путенько. Так. У гэты час распрацоўшчыкі Silksong. Мы ляцім. Ой, тут нават все поразбурылі. Мы летели по горизонтали, давайте зробім по вертикалі. Гэта выдатная ідэя, усім прэмію по $2000. Так, куды? Ой, тут якія-то карагоды мне непрывабныя. Можа, я нават не ў той бок іду. Так, і вось мы тут. Зараз меня хотят мне сраку поджечь. Подпалите срачку. Что тут треба? Разумел. Но не так далеко. А, меня чекпоинт уперед кинул. Цікаво, а добре, што гэта адбылося так. І вось мы тут, ці варта ісці вось на гэтую ленту, ці гэта хуткае перамяшчэнне ў другі бок. Ага. Да? Они еще кажут, что у тебя нету этой здольности на другий прыжок, тому и это добро, что таким чином подсказывают, что ты можешь вернуться в отворотный. А так бы мы могли бы сюда залезть и все, на что тебе это был великий дэш влево и вправо. Слушная заувага, слушная. Зараз мы вернемся там, где трэба было з самого пачатку разбивать гэты крысталы. Не? А, нам дали глыбокая концентрация, нам здабылі амулет. За вялікі час старалася глыбокая концентрация. 4 ячейкі. За вялікі час стварылася ў крышталі само па сабе, выцягвае душу з навакольнага паветра. Чаго? Владальнік будзе канцэнтраваць душу павольней, але лічэнне падвойваецца. Гэта пазначае, што клекацца мы будзем як-то не хутка, так, не хутчэй, як мы зараз гэта робім, але ж мы будзем за адзін гэты
За одно лікаванне атрымліваць 2 адзінкі, калі я разумею, гэта так, ну так. Але магу памыляцца, но такім чынам у нас ёсць таксама амулет, які паскарае лячэнне, і можа яны как-то друг друга будуць плюс на мінус даваць нічаго. Цікава было б паспрабаваць, мне здаецца. Вось гэтыя 2, адзін вось гэты крыстал, другі вось гэты крыстал, як яны друг друга кампенсуюць, ці кампенсуюць они ўвогуле, а сколькі тебе патрэбна 3 і 4, у нас вот есть 3 і 4. Это калі ты ідзеш галышом і столькі з цвікам і будзеш біцца ось на такім на хуткім лячэнні, мне здаецца. Што вельмі не вельмі, но рэч добрая, так, выдатная. Таким чынам, што мы можам канстатаваць, тое, што мы тут усё не, мы яшчэ там не паглядзелі ось там, ці не зачынена. Так, вось калі глядзець на мапу, вот сюды. Ну, пойдем тады как раз все астатняе мы доглядзелі, то будем туды рухацца. А чаму? А як так? А чаму пляцоўка яна не стрымала лазерны гэты выклік? Хто ведае? Ніхто не ведае. Гэта азначае што? Гэта азначае, што мы зноў ідзем да ліфта, так? Намалявалась мапа з тым, што мы там... Ага, добра. Дакладна. Ну, што тут зробіш? Нічога не зробіш тады яшчэ раз. Гэта прыйдзецца рабіць. Але гэта нават не так уж і далёка, і не так уж жахліва. Нават калі б я тут патрапіў, я праляцеў бы там шмат кіламетраў, не тут. Калі Джокамак глядзіць, а ты глядзіш, ты гуляеш як на кантроллеры, на PC-шным, на якім, на Xbox-шным. Можаш распавядаць у каментарах, цікава пачытаць. Так, куды нам далей? Уніз, так? Уніз. Тут гэтыя танчуць. Тракі падпальваюць. Так, гэтыя пайшлі ў гэты бок, тады мне уверх. Так, зноў падпальваюць тут. А дзе мае вочки? Опана, йоу. Опана, не забівайце мяне. Не разумею, как з гэтага боку было ісці. Спадзяюся, мне хопіць здароўя, как прайсці. І вось мы на новым месцы, у новы час. Тут так всего заўсёды было жахліва, так? Было заўсёды. Прасторны гэты крытынізм, мы ідзем у гэты бок. А чаму я там яшчэ пульку падкідаваў? Я казаў, што там уверх можна было патрапіць, вось тут. Можа быць, ці вось тут. Можа быць і там. Так, ну здаецца, гэта не так было задумана, так.
Так, тут вороги з кристаліками, а куди мені пройти було? Там же була лауця, так? Хотів до лауці дойти спочатку. І вернуться до того місця. Коли, може, я коли вернусь, я вспомню, що там нічого нема, що там зачинено. Може бути. У мене шмат лише ключей є. А ми летим, а ви працюєте, а завтра вихідний. Тут темрано, от меня тут не было. Не пам'ятаю, що тут була темра. Не бій мене, я навіть не здається, що сюди не зайшов. Не зайшов, не дійшов. Так, щось не натискається. Так, місклікін відбився. Чомусь, може, зарадка у джойпада пішла. Не так, як нам треба. Може, просто скіл issue. Разгубленість і гэтак далей. Разгубленість, ось. Цікаве слово. Пу-пу-пу. Вам гэта не бачна, а тут прыйшоў гэты мне здаецца, Best Viewers. Он туды, куды не трэба, але ж мы ведаем, дзе Best Viewers знаходзіцца. Так. Ты даш мне прайсці ці не? Мне здаецца, не даш. Мы ж з тобой сябравалі. Мы ж з тобой... Да што адбываецца, я не разумею. Не забивай. Не забивай. Все добра. Такое же. Хто гэта рабіў? Хто рабіў такі маленькі прыштупак? Ну все, но у свае, як гэта называецца, апраўданне, свою захіснасць, і я скажу, што там все равно грошай-то не было шмат. Грошыкаў не было шмат, ну на гэтым тады порішили, так? Але ж таким чином можна трохи тут тады нафарміць. Нам-то, я памятаю, што трэба пры 200, но только все у краме-то набыць. Это вот пакуль самыя такія ворагі, якія мне не падабаюцца. І гэта пачуццё ўзмацняецца, калі тут няма дастаткова святла і няма дастаткова месца, каб павярнуцца тут. Трэба хутка рухацца. Можна было б стрэламі іх забіваць, але ж яны таксама падымаюцца ўверх. Кто меня забил? Кто меня забил? Ты?
Ой-ой-ой, тут яшчэ вялікі. А ты што, не маеш жадання вяртацца? Чаму? Так, ну, мы столькі прайшлі, і што мы тут бачым? Бачым, што трэба выкарыстоўваць гэты вялікі штуршок, палёт. Так, навошта вы мне даеце зноў душу? Ёсць тлусты намёк, што таксама там ёсць нейкая небяспеца, але ж не цікава, што там унізе было спачатку. Я зрабіў неверны гэты выбар, мне здаецца, у гэтым. Таму што трэба было спачатку паглядзець, што там за... Можа, там рэворд быў, а я прыгнуў уніз. Як так здарылася? Як так адбылася? Тут што? Тут зачынена. Тут зачынена, там што? Глядзець. Праклён на тых, хто падымаецца супраць караля. Ой, ніхто яшчэ не падымаецца супраць караля. Навошта мы сюды прыйшлі? Хуткае перамяшчэнне? Падчыніць. Тут у нас механізм з пазам для нейкага пропуску. А пропуску там у нас няма. Но у нас ёсць другі. Так, гэты момант. Так, ну, даследаваць пакуль не трэба, мне здаецца, ісці ў правы бок. Можна мяне вярнуць до крыштальнай лакацыі ці не? Ой. Тут не работае гэта. Пакуль пропуск не атрымаеш, тады і не зможаш вярнуцца. Халера. Як так? А навошта тады? А чаму? Як так здарылася? Зразумела. Тады нам тут дзесьці тут дадуць пропуск. Можа, гэта маленькая лакацыя. Такім чынам нас пазнаёміць з чымсьці. Глядзець. Каб абараніць сасуд, спячыя ляжаць во сне. Можа, у сне, во сне. Настаўніца Манамон у сваім архіве акутаным туманам і мглою. Настаўніца Манамон, так, запомнил. Лурен назіральнік, это першая, назіральнік у одно вока. У сваім спічаку наглядае горад і звер Херра. У яе логаве сярод глыбокай цемры за каралеўствам. Праз іх адданасць галаўнасць стаіць вечна. А хто з них звер? У якога... мы бачылі звера, які нават у зялёных тропах там ляжыць таксама з 6 вачыма. Так і што? Знаходжанне спячак дадзена да маей мапы. Так, не ідзі далей. Маленькі цень, што прымусіла яго выкараскацца з цемры, што прымусіла яго вярнуцца ў гэты свяшчэннае каралеўства. Воклік з-пад пячацяў ці сасуда ці таго зняволенага святла. Я не кажу, што у меня есть сосуд, у меня есть гэты ліхтарык, ці разаб'юцца пячаці, іх нельга знішчыць, але сосуд слабне, нанова паўстае чума, іх трэба знішчыць, але нашы пячаці застаюцца, наш абавязак працягваецца, мусім выгнаць іх. У мяне за што? Наш абавязак працягваецца, ён будзе выканан. Што гэта атрымліваецца? Вы мяне тэлепартуеце кудысьці?
Развейся, маленький тень, развейся и дай нам спокой спокойно. Верните меня у крыштальную локацию, калі ласка. Я не все там поглядел, я дурны не зайшов туди, куди треба. Что тут? Ты хто? Ты мне дапаможаш выйсці з гэтага сну? Это, здаецца, на сон. Лодцы сноў тут. Могу я хутка гэта моцнае перамяшчэнне рабіць ці не? Можа, мне не трэба вось гэтыя ваши пляцоўкі. Ну, адпачываем. Адпачываем. Галоўнае не прамазаць. Слухаць. Якую страшную долю яны табе прысудзілі? Да меня выгнали оттуда, так? Закинуть у промежек паміж телом и душой. Вот что, чистилище, так это? Ці прымеш ты их суд и повольно зникнешь? Ці ты возьмешься за зброю перед собой, прорубишь дорогу прочь с гэтага цёмнага забытага сну? А ты кто такая будешь? Тебя ніколі не ведали. Что гэта? Мне, можа, дадуць яшчэ адзін гэты цвік, так, узяты сонны цвік. Каб зрабіць урывок і ударыць цвіком Y, прорезайте заслону паміж снами, і я ваю. Явью, можа. Ой, я тебя бачыў. Ты пришла, меня выратовала з гэтага ты вернулся, вітаю у свете явы. Ты силуэты спячыя, сила якой у іх мало ўжо стае, яны дасталі цябе, зацягнулі гэтае схаванае месца. Але ты талісман, што цяпер пры цябе сонны цвік, ён можа прорезаць заслону, якая аддзяляе яву ад нашых сноў і мар. Нават самыя спячыя не могуць схавацца ад той зброі. Можа гэтай цёмныя ніці рубіць, каб прайсці. Хаця прызнаю, што свяшчэнны клінок з цягам часу затупіўся. Магчыма, разам мы дамо рады аднавіць яго сілу. Табе толькі трэба прынесці мне існасць. Існасць, каштоўныя асколкі святла, з якіх зроблены сны. Збірай іх, дзе толькі знойдзеш, і нясі мне, калі нам хоць, мы зможам рабіць цуды. Ты кажаш, можа, ты таксама каваль, які можа толькі з гэтым цвіком таксама затачыць. Ідзі ў свет цвіканосіць, адшукай існасць, што яшчэ там захавалася. Сабяры 100 існасцей, вяртайся да мяне, навучу тебе большаму. Добра. Ты яшчэ не ўмела удзелі сноў, сабяры сонным цвікам 100 існасцей, прыходзь тады, я падзялюся той малай мудрасцю, што маю. Існасць знаходзіцца паўсюль, дзе ісціны бяруць карані. Ты іх бачу па ўсім каралевстве, існасць такія раслінкі, якія штосьці шэпчуць, здаецца, на дварэ ёсць такія. Чаму бы не ударыць яе сонным цвікам і не ўбачыць, што будзе ад гэтага? Ну гэта дрэўцы, ці не? Яны ж глядаюць як... Да ўсё, я проста ўправа націсну. Яны выглядаюць як гэтыя лаўцы сноў, таму зразумела. Так, вярніце мяне, землі спадчыну. Вярніце мяне адсюль. Ну вось гэтай дрэўцы, так? Дзе я? Я дзесьці ў дупе. Не... Сонны цвік. Што робіць? Ты... тут трэба збіраць, так? 100. І колькі тут дрэваў? 10? 10 по 10, не? Ну, гэта шмат. Ну, будзе болей, не? Чым 10. Тут можна ж болей сабраць. У кожнай лакацыі столькі? Ё-моё. Так, там якаясь крышка там. Трасецца. Чакай.
А, ще є таймінг якийсь. Ти можеш навіть пропустити. Чи я все собрав? Сподіваюся, що я все собрав. Інакше це не цікаво. Я не вельми хутка, не люблю такі речі робити. Що це? Хутке переміщення? Чого? Нема краю? Так ти мог зайти тут ще з другого боку. Здається, корніфер, так? Що тут чому б... Я мог тут корніфер бачити. А чому? Я тут не побачив. Цікаво. Якимось чином ми могли сюди затрапити раніше. Потім нас собрали, тут зачинили, здається. Ну, тільки так я можу розповісти, що корніфер мог нас тут побачити. Добре, а як тут... Що це тут за древності? Так. Я вже запам'ятав, як це робити. Ми прийшов на якусь локацію, так, і ще одну. Так, мне уже хопить, мне бы вертаться, а там лезет. Ну, звичайно. Все? Ну не все. Так, что тут есть? Печать холодності. Кому треба догати древності? Продаю древності. Може туди ще можна було б зайти? Опана. Это что? Это отчиненный... Нема мапи этого края, да тут... О. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Зрозуміло, що ми зараз візьмемо душу і пойдемо на хутке переміщення до основної локації. Купимо мапу тут, ходимо до кристальної локації, поглядимо, що там у шатру було цікавого. Так, не сюди. То що згубимося знову. Ну, таким чином шмат так само, що удалося поглядіти. Треба буде шукати древця, не запам'ятати, буде брати ці всі істинності, так. І я не веду, на що тоді? А ти можеш битися цим клинком? А, ти можеш якісь удари робити. Він моцний? Не зрозуміло чому. Дипред, что? И это ты мне? Почему по тебе не трапляю? Я тебе забью и пойду в водоворотный бок. Ты меня забьешь. Не розумію. Ти виглядаєш трохи... знайомим. Ну ти якийсь там моцний. Ти не подиходь. Я беру свои слова обратно, так, отворотно. Можно я пройду? Ты ласка. Господину тебе не потрапишь. Да, так я хитрый жук был. Сам себе зробив этой покуты. Все, заберем
И идем потому, что мы не доследовали, потому что он сейчас затянет нас у самое сердце этого Халлоунеста. Мы ніколи потім забудемся і будемо вспоминати, що нам треба, що не треба. Так, ще раз. Може там треба наточити наш цвік, було простіше тут з гэтымі господарами водяться. Ну, кольки по тебе треба трапити? Шмат? Може ти безсмертний? Не, сколько? 50? Всего лишь 50. Да я там с двоих более немощных 100 фармлю, а тут 50 только. Что это за жах? Что это за здеки? Что это за бимбы? Бимбы идут. Так, вылазим. Вылазим. Бежим у отворотный бок. Садимся на нашего коника и робим ноги. Робим ноги, и мы поспеем еще пройти туда до кришталика, поглядеть, что мы там не взяли. До криштальной локации, куда я хотел сесть. Хотел сесть. И поехали. Поехали. Ой, не туда поехали. Или сюда поехали. А сколько у меня? 170? Это скам. Я хотел поехать сюда. Все ж таки. Как я памятаю, что есть криштальная вершина. Вот там с верхнего боку пройти. Там может будет быстрее. Лучше будет. Докладно повинно быть. Там так само криштальная вершина. Про амулеты тут нам покуль нічого не допоможе. Я пам'ятаю, що тут є ще деревця, там ми зможемо собрать гэтай існості. Что помечали по карте, таким чином будем видеть, что здесь где-то были гэтай древцы. Оно у нас обозначено на мапе, все добре. А ось тут, мне здається, можна було б потрапити раз здольність хуткого удару униз. Да? Ось. Так, я бачу. Ви так само бачили, да? Там є яйка. Ось ви, жуки. Дайте зачепиться, дайте еще прыгнуть. Можно чи не? Я бы хотел вернуться. Крыласочка, ну. Оп. Ще яйка. Да кольки тут. Кому потрібно робити омлет, ті глазунью, ті... Цікава глазунья, як буде по-білоруську. Вачуння. А де ми? Ось ми. Добре, что сходил поглядел, потому что как бы яйка это не знайшов ніколи. На тебе, на мне, и тебе, и мне. Крутенько тогда бежим. Куда мы хотели дойти. Витанки всем.
працовним. Так, ще. Присели, подпочили. Ну и мало так у меня гео. 20 там 1000 была. Может, не сдавалась. Так, просто упевнився, що тут нічого не пропустили, не забилися. Ось ти, так? Ось ти де? Ось ти де? А, тут я навіть вельми моцно плакав, що тут эти забойці льотають мої непришпільні. Так, отримали тут. И ты отримаешь у меня на. Все ради тебе. Все ради тебе, ради меня, ради нас усіх. Ради глядачів. Так, і ось. Що ви там ховаєте? Что вы там ховаете, показывайте мне. Вы давайте все свои кишені ворочуєте, зараз поглядим. Такі, о. Знову это пастка, так, и я отсюда не выйду. Окей. Кришталь курган. А, курган, добре. Давайте погляжу на курган. На вас я уже глядел. Не пришпильные. Тому своих там уже заховались, что я не ведаю, куда тут. Выходите. Добре. Так, не будемо використовувати, бо не ведемо, куди тут льотать ще. Ти що робиш? Ти мене б'єш? Так. Тут одна красота такая розовая. Ружовая красота. Ну, там кажуть, що тебе не потрібно чотирити. Прыгай на своих двух. Пусти меня. Отпусти. Опа-на. А здесь я тебя бачил, а ты тут. Я тебя памятую. Ты был не в этой локации, там другой, в іншей. Ой, тут вообще... Тут не дают права на помилку. Нічого з тебе не ховаюся. Я не хвилююся, що може маску сюди можна було і не йти. Так, ну что это такое? А, ну тут тебе мы знайшли. А, всіх я вирятував. Всіх, кого бачу в тіні. Так, тут что? Мені здається, йде бойка, на бойку йдемо, ні? А як ти там опинулася? Я ж тебе ведаю. Ти будеш знову со мною змагатися, ні? Ці випробування мені робити. Мадам. Ты же не Джиджи? Или ты Джиджи? А, Джиджи? Пускная тембр. Натиснуть Б. Тиснувши вниз, ударить по земле вибухом силы. Чары вичерпують душу, поповняють душу більше ворогів. Такого ж було, ні?
я щось не розумію. Ці не було такого. Мені кажуть, що... ось ну як. Ось ви заховались, добре. Ну і таким чином, що ми тут шмат чого поглядели, другого нам не дали, прыжку яшчэ. Там вон ёсць поласць, давайте можа распавяду. Ось тут можа таксама поласць, дзе ёсць якісь секретык, можа з маскай, можа з чымсьці. Там павінен другі, наверное, прыжок, а можа там нічога і нема. Это все мои фантомныя гэтыя рэчы. Так. Тут якаясь адна. Гэта як з песні нават Сілксонгу зрабілі, што тут 3. Ой, дакладна, тут вялікая мапа, да? До таго звера яшчэ чапаць і чапаць нам. Ну, тады і гэта вельмі крута, што шмат яшчэ чаго можна паглядзець, даследаваць. Шмат мы сегодня что зрабілі. У нас яшчэ ёсць 20 хвілін, што мы можам, на што мы можам звярнуць увагу, што мы можам таксама здзейсніць. Мне здаецца, можна было бы здзейсніць, пайсці ў зялёнае месца, у зялёны шлях, вось тут праляцець дакладна, паглядзець, можа таксама тут успомніць, што можна патрапіць уніз. Вось тут, напрыклад, таксама шмат прасторы. Трэба гео таксама набыць на рэчы, якія там прадаюць. Можа і у таго жучка, які таргуе амулетамі, якія могуць разбіцца. Таксама штосьці новае ёсць. Чаму тут зрабілі уступ? Каб я паглядзеў, што далеко лётаць трэба. Що тут зноў? Мапы нема, а мапу можна было таксама пайсці. Корніфера мы не даглядзелі, там тады мадам, здаецца, зможа нам прадасць. Слухаць цябе. Стой, ты, хто хочаш пакінуць гэта каралеўства, праклінаюцца. Лепш адпачыць тут, пакуль сам час спіць. Надзея і воля, свабода. Адной сілаю, я думаю, здабыць і тое, і другое. У сваіх снах рассёк чаму сваім цвікамі, а потым падняў сваю зброю на караля. Калі я прачнуўся ў гэтым святым месцы, я пачаў разумець тыя, хто маюць надзею, уже асуджаныя на смерць. А ці маеш ты надзею, вандроўнік? Ці уцячэш, або падымеш зброю, асудзіш нас абоіх на смерць? А выклінуць ваярскі сон? Гэта што такія? Гэта будзем змагацца зноў? Ой-ой-ой, што гэта? А як по цябе біць? Толькі адным клінком либо цвіка мне будзе дастаткова. Не, не гатовы быў. Прабач. Навошта цябе патрывожу? Адчапіся. Калі ласка. У меня тут даже хуткага лікавання нема. Добре, тут можна адпачыць. А колькі тебе шмат трэба біць? Што ты мне потым аддасі? Будзе грошыкі ці што? А біць шмат тебе трэба ці не? Можа выкарыстоўваць моцны удар? Ну, відаць, што з моцным не вельмі атрымліваецца. Ну, ты такі себе пакуль ваяр. Но я так само. Не заб'еш мяне, так? Заб'еш мяне. Я схаваўся. Тут можна схавацца, гэта добрый знак. Так, у тебя будет 3 хвали. Так, 3 хвали, потому что у тебя цвікаў-то целые кишени. 4 уже. А будет 6, так? Ці не? Так, я пакуль тут передыхну. Было б шпільна, калі б я хаваўся, ты на пачатку ўсё гэта рабіў, але ж добра, што гэта не адбылося.
Мне треба управо улево ісці. І таким чином ось. Ну что, позмагались с тобой? Тебе сподобалося? Ах, теперь я разумею, той, кто отвернется от короля, осуджен на смерть с моменту, як подыме зброю. Не зови меня здрадником, зови меня просто дурнем. Я ведаю, что ты не сбежишь, куда не пойдешь, я буду надзирать. Что? Это из... Фу. Что это? Істинність, так? Мне істинність тон дали. Так все, я набыл. Треба з этой... з нашей човіхой порозмовляти. Я все набыл, а мапы нема, а я не разумею. Мне что-то телепортнули кудись тянутый бок, мне здається, так? А, ось тут. Оглядеть. А, ну я туди-сюди проходив. Мне казали, что механизм, что нават нема нічого у мене ще пропуску. Таким чином, що ми робимо? Ми тоді йдемо в правий бок, може нас знову ті мадами кинуть, куди нам потрібно. Все, я зрозумів, як воно тут коннектиться. Добре, тоді... ну тоді можна сразу пойти к мадам, розповісти, що ми тут уже і 100 знайшли істинності, може ли ти нам що-нибудь зробити-то. Не диво, што спячыя спрабавалі цябе пахаваць у тым старым сне, магчыма, яны цябе спужаліся, магчыма, і, ну, гэта пытанне было, а магчыма і тое, што яны, як вязні, захацелі кампаніі, так ці інакш табе яшчэ доўгі шлях прайсці. Вазьмі гэтую старую разгодку, як падтрымку ад мяне, і вярніся, калі сабярэш 200 існасці. Якую разгодку? Ой, ты мне даеш рэворды, так, за існасць. І ты сонны цвік трохі навастрыліся, але прайсці яшчэ шмат наперадзе, ты налала. Добра, 200 тебе цяпер зараз патрэбна. Можа ты мне якийсь таксама амулет аддасі, калі я штосьці яшчэ знайду. Тут штосьці зачынена, у меня няма нічога. Таким чынам, пакуль у нас ёсць яшчэ 15 хвілінак, поедем на наш... Заберем мапу Корнифера и поедем до зеленых троп. Ой, не у Корнифера, а у жонки, у яго. 200, всего лишь 200 евро, что сметь. Поехали. Ляці, мапа адноўлена. Що ж ти там малюєш, калі мапы-то нет? Ці ёсць мапа? Папанада. Опа, вось мапа, которую мы не знайшлі зямлі спадчыны. 75, так калі ён тебе там прадае, так ён так прадае шмат, а калі тут, так гэта... ну вы мне яшчэ і булаўкі-то... Это булаўкі вы мне зрабілі такія? Про дрэва, так? Ёсць дрэва, а ёсць значок ваярскай магілы. Гэта вось, калі 100 далі, гэта ваярская магіла. А ёсць дрэўцы. Шапочучага. Вось нескладанае слово. Добра, у меня можа хопіць на штосьці з гэтага. Мне цікава про вось гэты, про карані. Ты памеціў на мапе ці не, дзе гэта прыйсці, там паглядзець, ці мне трэба булаўкі свае там чапляць. Калі я буду праходзіць зноў, тады будеш чапляць. Не, дрэўца он памечаны тут. І можна десь вось свае булаўкі знесці тут. Тут таксама знесці, так? Ты памятаеш, добра. Добра, што ты памятаеш усё.
добре, що зробили мені такий подарунок. А що тут яшчэ? Тут ось ми розуміємо, тут штифт. Ліфт. Тут ми не розуміємо, тут треба заставити гэты пін. Тому що мені там здавалося, що можна пролезти, коли буде другий прыжок. Тут у нас так само дрэўца яны паклалі добра, сабралі все свае піны. Ваярскую магілу мы только одну бачылі. Што гэта? Гэта наша мадам. Тут мы паглядзелі, тут мы упалі, тут ёсць. А дзе гэты пропуск, не зразумеў. Можа хтосьці прадае яго? Не прадае тут чел? Йозик, ты не продаешь? Элегантный ключ. Может, элегантный ключ это робить? Может быть. Нужно шмат гева. Шмат гева. Треба нам шмат. Тады таким чином мы идем у зеленую тропу. Зараз поглядим, что там у нас осталось. Ось пора ляцеть таким чином в озеро Ун. Можна там так само было в озеро Ун поглядеть. Мне здаецца, там може з таго боку ўсё ж таки штосьці ёсць. Гэта так схавалі. Ну, трэба будзе якийсь час паглядзець на мапу, вспомнить, што у нас ёсць две дадатковыя здольнасці пролететь далёка і упасть вниз. Таким чином едем зараз у зеленый шлях. Зеленый шлях. Поехали. Скорочим. І нават вось гэтым нашим цвікам трэба памятаць, не толькі адна здольнасць, але цвік вось гэта ёсць. Ён можа, ён трымае душу ці што? Не, нічога не трымае. Ён можа разбівае таксама тыя ніці, якія чорныя ёсць. Мне цікава, ці можна атакаваць гэтым цвікам таксама. Ну, далёка. А пакуль ён яшчэ завантажыцца тут. Ну, не мае сэнсу, надеецца, не мае сэнсу з гэтым пакуль выкарыстоўваць толькі ў тых месцах, дзе ён патрэбен. Такім чынам мы ідзем. О, можна на возера пайсці паглядзець. А на озера трэба вышэй. Трэба вышэй, а там можна фарміць было гео. А я нават не ведаю. Может быть, мы не будем фарміць пакуль нас не прыжме. Не прыжме па наладах. Мы ведаем, што мы можем себе аднавіць дадатковыя здароўе трымаць. Потому что у нас три рештки маски зараз, и там четвертую он англює. Да? А тут хотелось бы поглядеть, можем мы пролететь далеко, не? В озеро Ун. Угу. Ну тут дали нам стяну, а навошта, чтобы можно было вернуться, ці что? Ці вы намекаете, что тут можно яшчэ платформер здейснить? Мне здаецца, там вот есть дракончики, якія лётаюць. Может быть, таксама может там вышэй пройсці, але я не... Может, что-то не побачым еще раз? Не. Може, калі мы можем у гарячую воду гэтую трапляць, ці таким чынам. А тут я забыўся, что тут есть. А, тут есть лаут. Окей.
Ну все, туда паглядзелі на возера, тады ідзем там то месца, дзе дакладна гэтая здольнасць нам патрэбна. Все, хуткае перамяшчэнне, нават праз некалькі лакацый. Тут можна лётаць як тарпеда. Як тарпеда, як самалёт. Было бы добра, конечно, каб нам больш хеву там з якіх ворагаў падала, але ж мне не ўпэўнены, што тут ёсць такія ворагі, з якіх падае па 100, па 1000 якой. Бо там 3200 трэба будзе. 1500, мне здаецца, банку у нас ёсць. Мы назбіралі. Таму мы не нішчыя. Прыгожуны, у нас ёсць грошы. У нас ёсць грошы, такі хаткі няма. Вот у Харнет, мне здаецца, ёсць хатка. У Сілсонгу. У нас пакуль няма. Можа, гэта толькі перешпіл другой часткі, так. Хоп, хей, лалалей. Што ты мне прапануеш? Праляцець? Я пайшоў. Ой, вы мне прапануеце праляцець, да яшчэ там прапрыгаць? За музяка пайшла. Ого. Так, тут може дэш выкарыстоўваць. Так, дэш выкарыстоўваць дакладна добра. А як тут-то? Все, пайшло, тут пайшло. Пайшлі якісь тут незразумелыя рэчы. О, а як тут? Я нават не ведаю, што я далетаю тут. Не, ну гэта ББ. Гэта ББ. Ну, еще раз поглядим тады. 5 хвілінак що ёсць. Зараз поглядим. Калі не трымаецца, тады не знаю, можа бы офлайн гэтую частку поглядзець. Але што там не трымаецца? Мне здаецца, там трэба проста націскаць яшчэ наперад, щоб ты по дыагоналі ляцеў. Но там вельмі мала шансаў. Так, лаўца пабліжэй, дзе ёсць. Вось гэта трэба униз. Ось тут есть лаўца, каб далёка не бегчы зноў. Там цікава, там уже цікава, там пайшло уже націсканне, ТДші. Гэты супергароўчыя здольнасці. Рэакцыя на міліметры. Ой, ты що вибуховуєш, я заўсёды гэта запам'ятаваў. Так, і вось. Так. Забілі, так, забілі. Ну, таким чынам. Яшчэ раз.
Так, ось это место покутливое. А, просто можно идти вперед, уперед. А, ну все, разумел. Разумел, что это можно будет здейснить. А тут мне не зразумело, что я повинен робить. Два прыжки и дэш. Дається два прыжки. Может даже два раза дэш было зробить. Складанное место, не самое легкое, тым и цікавое. Но мы зразумелі, как там проходить, там нічого складаного нема. Треба толькі націскаць у патрэбны таймінг. Зараз путінка так само. Так. Добяжым. Цікаво, што нас там чакае і як будзе выглядаць шляхта ў адваротны бок. Так, гэта пацалункі гэтыя. Ну, музыку можна было музычны гэты настрой прыбраць. Мне ён толькі перашкаджае, здаецца. Так, уперед не хапіла. Поза націснуў. Аднавіў троху сябе. А вось зараз гэтае месца. Не быў бы такі вялікі разрыв, было болей прасцей гэта зрабіць. Ну і так, норм. Ці можна праляцець там? Так, ладно, можна. І вось мы на гэтым баку. А чаму гэтых такі паклалі, каб так чысты зрабіць гэты файны момант, так? Куды прыляцеў. Вы таксама такі ты ж прыём робіце, што вы можаце... там же было ў самым пачатку. Уніз гэтае хуткае падзенне. Ну, зразумела, як тут можна хутка вярнуцца. Добра. Тут чамусьці дабавілі платформу, щоб я не пролетел, щоб я не летал тут всю мапу. Може тут ёсць якісь уверх месца секретик, якісь докладно можна поглядеть. Но там не бачно на... Что? Нет, таямнічных пакуль не бачно, але ж я не ўсе дыркі пагрукаўся. Не ўсе дыркі паглядзеў. Ось там штосьці блішчала. Заблізка... там яшчэ яйка я бачыў. Вы не памерце тут. Протухлае яйка, яшчэ адно. А дзе мае все астатняе? Дзе цікавыя рэчы, дзе амулет? Опана. Не кажыце, што тут трэба біцца, бо я... ну тут ёсць вялікая лаўка. Тады добра. І хто? Ты малюеш? Ты маляванш? Маляванш. Ух ты, ну твар, чаго ты сюды забраўся? Маленькі вусеню. Можа ты, як і атрымліваеш салоды, калі знаходзіш новае? Я Шео, майстар Цвіка. Ты нам таксама якую здольнасць распавядзеш? Я Шео, у мінулым жыцці я быў майстрам Цвіка, так становіцца сильным, да адточваць навыкі з Цвікам, толькі гэта мяне рупіла.
Я уяўляў сябе, што гэта адзінае маё прызванне ў жыцці, але з часам гэтае адчуванне знікла. Цяпер я імкнуся да іншага прызвання, такога, што звяртаецца да маёй душы, ды прымушае рухацца ўперад. Таму я і баўлю час тут у адзіноце, стараючыся авалодаць мастацтвам стварэння. Малюю, раблю скульптуры ад такога свая асаблівая асалода. Тебе, здаецца, мои словы не надта кранулі, ці ты шукаеш майстра цвіка. Вывучыць прыём цвіка я навучу тебе, калі настойваеш. Давай. Шмат сёння зрабілі за гэты час, за 3 гадзіны. Мне здаецца, прагрэс вялікі. Ох ты, што мне намаляваў. Прыгожа. Вялікі удар вывучаны. Трымаць X. Можу трымальнік, каб сканцэнтраваць сілу цвіка, адпусціць клавішу, не ўціснуўшы ўверх або ўніз, каб зрабіць вялікі удар. Незразумела, мы ж ужо рабілі такі вялікі. Ну што ж, выраз тебе валодаць цвікам, валодаць пэндзелем, не такія розныя гэтыя рэчы. Так, мы прарубаемся ў свет, каб глыбей зазірнуць унутр. Але пакуль мне няма чаму цябе вучыць, твой шлях уперад, можаш толькі ўперад. Можаш бачыць толькі ты, хай шчасціць, удачы. Ты вучы прыём цвіка, цыклонны удар, то вельмі яго любіў. Відаць, ён быў захаплены да такога вучня, ён заўсёды хацеў перадаць, што вывучыў новаму пакаленню. Сам не быў найлепшы вучань, але энтузіязм ягоны і дабрыня яго аддзялялі. Ён кажа пра другого, якога мы навучаліся. Я рады, што ён дасягнуў чаго таго жадаў стаць настаўнікам. Нават не ведаю, спойлеры, не спойлеры, у Штилфону таксама ёсць параўнанне з гэтымі майстрамі. Не буду казаць, але ж вы будете ведаць. Так. Вось уніз, калі ўверх, гэта тое, што ў нас першая была здольнасць. А зараз, калі ты проста націскаеш, то ёсць вялікі удар уперад. Так, ой. Ну, добра. Хаця мне больш прывабіў гэты, который ўніз. Тут не ведаю. Ну, гэта таксама добра, што мы тут знайшлі, даведаліся, пайду я. Так, я малю лішнія пэндзелі і багата фарбы. Калі стомішся ад цвіка, калі куды хочаш, прыходзь, разам займемся мастацтвам. Добра. Маляваць я заўсёды люблю. Мае лішнія, так. Да відзення. Да відзення, да пабачэння. Пабачымся. Хвалюсь, што тут не будзе складана спусціцца. Ну вось. Не занадта складана спусціцца і зараз все тады. Прапановую тады на гэтым скончыць. Пойдзем да гэтага да нашай лаўцы. Чаму тут штосьці такое грукае? Мне падалося, добра. І тады на гэтым скончыць. Так. На гэтым скончым. Наступным разам тады будзем глядзець карту, куды мы з нашымі здольнасцямі яшчэ можам будзем зайсці. Будзем існасці шукаць, каб можна было таксама іх на штосьці выменяць у нашай гэтай гаспадыні. І такім чынам трэба будзе набіць гео. Нам шмат, каб з рэчы забраць, якія яшчэ засталіся мы не набылі у нашага гандлёўцы, так. І пакуль не ведаю. Тады будзем новыя лакацыі таксама даследаваць. Мне здаецца, што з дапамогай гэтага духовнага цвіка мы зможам светавога, мы зможам прарубіць там лакацыі ў туманныя гэтыя месцы і з Корніферам наконец-то перасечься, каб ён нам гэту мапу аддаў. І там гэтыя медузы. Здаецца, там таксама будзе цікавае месца і лакацыі. Я захаваюся тут. Тады дзякую всім, хто шмат паглядзеў, хто быў, хто пісаў каментары. Прыходзьце на стрымы беларускім стрымеры. Я не ведаю, ці ёсць зараз хтосьці ў нас. Зараз пагляджу у
у наявності хтось стрімить зараз ці ні. Ось приходьте так само, мені здається, у п'ятницю. Сьогодні буде увечері додатковий стрім по Last Report. Файна гульня, от вчора глядели, похожа на Арстоску, на ті, з піксельним артом, кап трохи там не така жахлива, але ж атмосферна. Може комусь подобається, буде у 8 часі, здається, почнеться стрім. І 8 поглядім, там шмат хто стрімить з білоруських стрімерів, будемо бавити час, може глядіти інші стріми, але шукайте, назирайте, здається, буде цікаво. Ось, будемо так само збирати на наступному тижні додаткові хорор-гульні, інді-гульні, якщо вони будуть виходити і глядіти, може бути не так часто, як хотілося б. І тоді проходження Hollow Knight на наступному тижні так само будуть відбуватися. І у вихідні будуть так само стрім з сябрами, там буде, мабуть, кооператив пік, може так само комусь буде цікаво. Так, що у нас по рейдах? Треба зайти до Твіча. Путінька. А у нас нікого і нема, так? У мене нікого нема, ніхто не стрімить зараз. Ну тоді будемо тоді скончувати без рейду. Тоді застанеться. Всім спасибо і дякую і до побачення.